Шановне господарство, добрий день. Бомбічна новина прийшла з Литвы. Оказывается, літувісы рыхтуюць сумесна з дворняй Ціхановскай заяву наконт ліцвінізма. Ну, вядома, заклеймяць ганьбай і непрыгожымі словамі. Здавалася б, лета, няма палітычнай актыўнасці, усе на канікулах. Аднак, відаць, справа пільная і патрабуе вырашэння. Канешне, тэкст для падпісання беларускім бокам падрыхтуюць самі літувісы. Ну, які гэта будзе тэкст, мы можам толькі уяўляць. Пра што я скажу ў канцы трошкі пару словаў. Ну, гэта такое выламванне рук па літувіску, так? Таму што не падпісаць двор Ціхановскай такі тэкст супраць літвінізма, который яны выдумалі цалкам абсалютна. Это выдуманы рух ліцвінізм. Гэты рух існуе толькі ў галаве саміх літувісаў, і то не ўсіх, а якіх-небудзь там іх тых прапагандыстаў, задвінутых на выдуманых міфах літувіцкай гісторыі. Ну вось, ад не падпісаць яго беларуская эміграцыя не можа, бо тады іх выганяць з Літвы і пазбавяць фінансавання, да і ўсё. Куды потым дзявацца? Так што падпішуць што заўгодна. Калабаранты яны і ёсць калабаранты. І, дарэчы, сімвалічна, што тэкст ад імя двара Ціхановскай рыхтуе Лябедзька, былы лукашыст. Ну, для яго калабарацыя была і ёсць асноўнай рысай ягонага палітычнага актывізма. Ён быў, здаецца, там нейкім актывістам, камсамольцам, потым здрадзіў камсамолу, потым пайшоў да Лукашэнкі, потым здрадзіў лукашэнцы, потым пайшоў у бок, значыць, Расіі да Немцова, потым здрадзіў расейцам, цяпер далучыўся да двара Ціхановскай. Ну, а каму яшчэ даручыць выступаць супраць беларускіх інтарэсаў, як не пану Лябедзьку. Ну, гісторыя справа абодва вострая. Хто ведае? І з Вільняй можа атрымацца так, як з Іерусалімам. Бо старэйшае пакаленне добра памятае, як з усіх бакоў нам у 80-х, 90-х гадах казалі мінулага стагоддзя, што і Беларусі няма ніякай. І мовы беларускай не існуе, а ёсць скаверканыя рускія ёсць. Ну, нейкі такі паўночна-заходні край. І цяпер, як не дзіўна, Літва сілком насаджае гэтую канцэпцыю рускую у сябе ў краіне і імкнецца навязаць, робіць такую спробу, пакуль што няўдалую, імкнецца навязаць гэтую канцэпцыю не толькі беларусам, которые там у іх жывуць, але і ўсяму свету. Ну, Лябедзькам, як мы ўжо казалі, ды іншай дворні Ціхановскай яны рукі зламаюць. Але беларусаў саступіць яны не прымусяць. І вось мой прагноз, як я абяцаў у самым пачатку. Паколькі гэтую сумесную заяву рыхтуюць не іначай лепшыя розумы літувіцкай гістарычнай навукі, то, думаю, там напішуць, што пагоня ніякая не пагоня, а віцес, проста віцес. Нейкі вершнік на кані, а ніякая это не пагоня. І што увогуле ту пагоню прыдумалі разам з Беларусю, прыдумаў Ленін у 18-м годзе. І што дамоўленасці наконт сімволікі паміж Лукашэнкам і Бразаўскасам, был такі прэзідэнт Літвы, до которого ездил Лукашенко, который
сказаў, што вельмі кепска мець гербам, значыцца, такі самы герб, як герб Літвы, а Лукашенко ему сказал: да забирайте. Ну дык вось, там напишут, што дамоўленасці наконт пагоні паміж Лукашенком і Бразаўскасам былі супервернымі і зменам не падлягаюць. Верным шляхам ідзеце, таварышы. А вы як лічыце?